Чарговы тур Беларусьбанк вышэйшай лігі будзе радаваць заўзятараў лепшым у краіне футболам ажно 4 дні. АБФ ФТБ заклікае жыхароў буйных гарадоў, дробных вёсак ды ваколіц наўпрост завітаць на стадыёны, ды на ўласныя вочы ўпэўніцца ў годнасці каманды айчыннай эліты. А каб прасцей было арыентавацца ў праграме уікенда, распавядзем пра найбольш цікавыя двубоі. Срэбраны ды бронзавы прызёр мінулага першынства падыходзяць да змагання ў палярных станах. Мінчукі на ўздыме, чаму сцверджаннем радок у табліцы адразу ж за лідара – Батэ. Другая па надзейнасці абарона і такі ж па эфектыўнасці наступ даказваюць моц падначаленых Сергея Гурэнкі. Нават без асноўнага форварда Сарокі мінчане канвертуюць свае шанцы ў галы, скараючы апанентаў як дома, так і ў гасцях. Пакуль толькі Іслач вытрымала ціск белаблакітных і адмовіла ў прадуктыўнасці Нікалічу. Ураш зараз безумоўны лідар клуба і лепшы гулец усяго першынства ў красавіку. Гол ды 5 перадач спрычыніла балканца амаль да ўсіх паспяховых акцый Дынама ў сезоне. І менавіта з ім шахцёру трэба быць пільным больш за ўсё. Гарнякі, дарэчы, толькі ў мінулым туры адсвяткавалі першую перамогу ў чэмпіянаце. Гол Лапцева ў браму мінскага «Тарпеда» стаў для Дзеніса 10-м у кар'еры пасля выхаду на замену і трыумфальным для чорна-жоўтых. Можна бачыць у гэтым добры знак. Пасля змены настаўніка шахцёр не саступае. Аднак 3 гульні з 5, дзе Салігорск не адзначаўся, кажуць пра тое, што фаварытам у пары куды асэнсаваней усё ж лічыць сталіцу. У мінулым сезоне на стадыёне «Трактар», дзе, дарэчы, пройдзе і гульня нядзелі, бакі разышліся мірам 2-2. У Салігорску «Дынама» апынулася мацней 1-0. Зараз мы таксама чакаем гульні з забітымі мячамі ды упартай барацьбой. Вось толькі пераможцам зноўку бачым Мінск. Чэмпіён Беларусі не саступае ў афіцыйных матчах сезона самыя спрэчкі за суперкубак. 5 запар перамог у першынстве, пры адзіным прапушчаным мячы, прасоўванне ў фінал кубка, нягледзячы на перашкоду з боку Нёмана ды Іслачы, усяго адзіны матч без забітых галоў і ёсць адчуванне, што падначалены Олег Адулуба імкнуцца як мага больш хутка забіць інтрыгу ва ўсіх турнірах краіны. І гэта ў хлапцоў атрымліваецца выбітна. Тым не менш, Днепр можа сваімі хвалямі прытапіць чэмпіёна. Ад каманды Вячеслава Леўчука ўжо пацярпеў шахцёр у кубку і чэмпіянаце, а таксама шэраг калектываў, што выступаюць у нашым першынстве. Гэта дазволіла Магілёву ўскараскацца ажно на 6-й радок табліцы. Калі б не мінулы тур, дзе прадстаўнікі ўсходу падаравалі дэбютную ў гісторыі перамогу Лучу, іх старт можна было б назваць амаль што ўзорным. Гульня на кубак пасярод тыдня, дзе Днепр саступіў Дынама Брэст 1-4, прадэманстравала, што Магілёву пакуль складана жыць пад цяжарам шчыльнага графіка ды ціску вынікаў. Тады як Батэ, наадварот, мае дастаткова рэсурсу, каб размеркаваць сілы па дыстанцыі. Як вынік, наш прагноз на карысць чэмпіёна. Аўтазаводцы 4 туры запар не саступаюць, прычым калі іх прапускаюць, то не больш мяча за гульню. Асцярожныя, пільныя, дысцыплінаваныя ды ахайныя, яны гуляюць максімальна прагматычна і не расчароўваюцца нават калі гульня сканчваецца ў нічыю. Яны разумеюць, як толькі сістэма Кубарава запрацуе на поўную моц, прыйдуць і галы, з якімі пакуль ужо ідзе на так сабе, і перамогі. Тым больш, што контратакуючая «Тарпеда» збольшага пакуль змагалася з камандамі абарончага кшталту. Брэсцкая «Дынама» якраз такі апанент, што можа пацярпець пры сутыкненні жодзінскай філасофіі. Белаблакітныя спрабуюць гуляць у атакуючы футбол з пазіцыі сілы, але балансу камандзе Радаслава Латала не стае. Ды індывідуальных памылак ужо зроблена столькі, што згубленых за іх балаў хапіла б на вяртанні клуба ў топ-3. За 2 апошнія матчы Брэст прапусціў ажно 5 галоў, прычым ад дэбютанта вышэйшай лігі Смалявічаў і аўтсайдера турніра Мінска. Цікава глянуць, што будзе, калі дзецюкі Латала сустрэнуцца з ценевым прэтэндэнтам на чэмпіёнства. Брэсту цяжка будзе сцвердзіць свае прэтэнзіі на чэмпіёнства, калі сур'ёзныя супернікі будуць адбіраць у «Дынама» ачкі. Таму дадзім яшчэ адзін шанец пану Латалу выправіць турнірнае становішча ды сваю рэпутацыю.